Ужо больш за 600 гадоў касцёльныя вежы узносяць над палессем манаграму найсвяцейшай панны Марыі і знак ордэна францішканцаў. Цячэ рака, ідзе час, узнікалі і развальваліся імперыі, гінулі цывілізацыі, палітычныя і сацыяльныя катастрофы змянялі аблічча зямлі, але касцёл, заснаваны Езусам з Назарэта, узвышаецца як скала у бурлівай плыні гісторыі. Дык па пладах іх пазнаеце іх. Учыні мяне, пане, прыладаю твайго спакою, каб нёс любоў туды, дзе пануе нянавісць, каб прабачаў там, дзе абражаюць, каб яднаў там, дзе сварка і звада, каб праўду казаў там, дзе ёсць фальш, каб нёс веру туды, дзе ёсць сумненне, каб абуджаў надзею, дзе пануе роспач. Юзеф Барадзін. Присутнічаю. Юзеф Клішеўскі. Присутнічаю. Зигмунд Балінскі. Присутнічаю. Гжегаш Каласоўскі. Присутнічаю. Станіслав Рагоўскі. Присутнічаю. Адольф Сцівінскі. Присутнічаю. Мечыслав Сувала. Присутнічаю. Баляслав Завадскі. Присутнічаю. Казімір Свёнтак. Присутнічаю. Пасля аканчання гімназіі Барановичах наш ксёндз-прэфект предложил нам приехать в Пинск, чтобы участвовать в реколлекциях. После реколлекции префект предложил экскурсию по Пинске. И говорит, начнем от подвалов кафедрального костела, где год тому назад похоронен первый епископ епархии Пинский, епископ Сигизмунд Ложинский. Зашли мы в эти подвалы. Гроб его был замурован, но было маленькое отверстие, через которое префект говорит, можно вложить руку и вложить на гробе и попросить, что желаете попросить, чтобы за помощью епископа, чтобы Бог выслушал эту молитву. И помню, я две просьбы высказал. Первое, чтобы я всю жизнь был верным слугой Божьим Христа Иисуса. Я когда это просил, я абсолютно не думал, чтобы там быть ксензом, священником. Не, но чтобы был католик, христианин, верующий и такой полное сознание.
И вторая просьба, чтобы моя мама жила как можно самодольше. Один отче наш сказал, и выхожу. И вот что-то у меня случилось. Я сам по себе был, спортом занимался, шутливый, как еще и сегодня, может, кое-что осталось и так дальше. И когда я вышел, сразу обратили на меня, а что ты такой серьезный какой-то стал? А у меня уже было решено, что я иду на университет Вильнюс на филологию. Все уже подготовлено было. Я говорю, у меня произошла смена. Какая? Я иду в духовное семинарию. Общий смех. Вот еще, говорит, одна шутка новая его, да. Я говорю, вы не шутите? И я не шучу, да. И я иду в духовное семинарию, и только в финский. Слуга Божий Зыгмунд Лазінскі, кавалер ордэна Белага Арла і Крыжа Валечных, нарадзіўся 21 чэрвеня 1870 года, біскуп Мінскай дыяцэзіі з 1918 года. У 1920 годзе ў Мінску арыштаваны Народным камісарыятам унутраных спраў. Застаўся жывы толькі таму, што каты пабаяліся грамадскай думкі, зразумела, замежнай. З 1925 года біскуп Пінскі. Ён заснаваў пінскую духоўную семінарыю ў 1925 годзе і жыццём сваім навучаў, што вытокі чалавечай святасці у чыстай міласэрнасці, якая пастаянна ахвяруецца іншым, ахвяруецца бескарысліва, ахвяруецца ўсім. І людзі сведкі гэтага, і палякі, і беларусы, і габрэі, і рускія, што маліліся ў дзень яго смерці каля труны яго і маглі да яе дакрануцца. Пазней дакрануўся да яе, выбіраючы свой шлях, юнак Казімір Свёнтык, не ведаючы яшчэ, што пан Бог назаўсёды звязвае яго жыццё з асобаю вялікага пастора. И вот именно тогда там связалась моя судьба с епископом Лозинским, она будет до конца моей жизни, да. И таким способом я попал сюда, именно вот в это здание духовной семьи. Что до молодости, значит, с этих 9 или 8 я был самый моложе, да. Жизнь сама по себе у нас была не только чтобы молитва там и так дальше, учеба, полной молодости, полной и шуток, и всего. И так что нормальная жизнь, как людей молодых, только переполнена молитвой и учебой. Жизнь вот здесь, в этих стенах, дальше все-таки она бурлила жизнь, да. Następnym sposobem jest utworzenie indykatywów w kulturze pasywnej, tworzenie do formátu. Pueri Hebreorum vestimenta prosternebant in via et clamabant. Hosanna filio David, Hosanna in excelsis. Cantabo et psallam Domino, verba tua audiebam. Но профессора у нас были знаменитые, да. Вот на этом снимке прелат Гебартовский, философ, да. Он иначе нас не назвал ни студенты, ни księdzy, никак, а только панове. Панове, вот так он и так начинал. Так и мы как-то шутили, пан прелат. Да. А вот был историк, такой профессор Кантак. Он историю замечательно знал, да, но кроме того,
латинский, греческий и гебрайский. Ну, вот это то ужас был. Гебрайский язык, это кроссворды надо было решать, как мы называли, потому что буквы, они не из этой земли, да. И вот его поговорка, да, Бог знает, все знает на пятерку, профессор, но не каждый на четверку, да. Студент хороший на тройку, а обыкновенный то на двойку с плюсом, может быть, только такое, да. Я ведь кончал семинария не классический, а гуманистический. Греки вообще не было. Только то, что в математике альфа, бета, гамма, и больше я не знал. На первом докладе он вызвал мне к доске, прочитал одну фразу и говорит: переведите на греческий и напишите. Я что-то пару букв ему написал, я уже кончил. Но у них общий смех, а профессор очки наложил, тут так посмотрел. Но да, ни одной буквы даже греческий нет. Мне на амбицию так взял его слова, что я у этого же профессора сдал на четверку греческий и гебрайский. Но я уж и ночи сидел на этом. Это прямо амбиция у меня была такая. А у него на четверку, значит, это уж действительно. Я еще сегодня могу. Бешем, Гааб, Ганур, Гакоде, Шамен. Нет? По-гебрайски, да. Абину, Ашем, Башамай, Микадеш, Шамека, Табуга. Отче наш по-гебрайски. Ведь это 62 года тому назад, да. Настолько изучил это, да. Станіслаў Рышка, адзін з семінарыстаў, дакументы якога захавалі архівы. Тыповы лёс, тыповыя дакументы, абавязательства. Заяўляю, што паступаю ў духоўную семінарыю ў Пінску з мэтаю падрыхтоўкі да духоўнага становішча і для пастырскай працы, калі Бог дазволіць мне стаць святаром, у пінскай дыяцэзіі. У выпадку змены семінарыі па ўласнай волі абавязуюся ўнесці аплату за ўтрыманне і атрыманае навучанне, якая ксяндзом-рэктарам альбо ад яго імя будзе вызначана. Кожны сваім шляхам прыходзіў у гэту навучальную установу. Розныя людзі, яны па-рознаму адчулі сваё пакліканне. Але прымаючы святарскія пасвячэнні ў тыя гады, яны набывалі аднолькавы лёс гнаных пакутнікаў. Да яго эксцэленцыі ксяндза-біскупа ардынарыя пінскай дыяцэзіі прашэнне. Пакорна мяркуючы, што пан Бог паклікаў мяне да святарскага становішча, ласкава прашу вашу эксцэленцыю удзяліць мне пасвячэнні экзарцыстату і акалітату. Лектар Станіслаў Рышка. Ён паступіў у семінарыю ў 1929, пасля вучобы быў накіраваны ў Навагрудак, з 1938 ў Пінску, дзе яго арыштавалі ў 1949 годзе. Ператварэнне семінарыста Станіслава Рышкі у безыменнага зэка, скрыжаванне святасці і пакуты. Казімір Свёнтак паступіў у семінарыю пазней за Станіслава Рышку на 6 гадоў, закончыў яе ў 1939 і быў накіраваны ў Пружаны. Але асвойваць гулагаўскія універсітэты ён пачаў раней за свайго брата ў святарстве з 1944. З 39 па 44 тройчы змянялася жыццё ў гэтым краі, перамолваючы людскія лёсы. Спачатку санацыйная Польшча, затым далучэнне да савецкай Беларусі, пасля нямецкая акупацыя. З 39 па 44 ксёндз Казімір Свёнтак
нёс людям Божае Слово, выконваючы сваю пастырскую паслугу, застаючыся верным свайму пакліканню. Яго арыштавалі ў 1944 годзе. У пекле лагераў, пабудаваных для абвяржэння веры ў Бога і веры ў чалавека, яны перамаглі, не здрадзіўшы свайму абавязку і праву святара вымаўляць словы, сказаныя Езусам Христом. «Бярыце і ешце, гэта ёсць цела маё, піце усе, бо гэта ёсць кроў мая, новага запавету, якая ліецца за многіх дзеля адпушчэння грахоў». Нават пад пагрозаю смерці не здрадзілі яны свайму пакліканню. Пра што думаў ксёндз Казімір, вяртаючыся з лагераў? Пра пахаваных у вечнай мерзлаце маладосці і здароўі, пра зганьбаваны і разбураны касцёл, пра скалечаныя душы людзей, якія трэба суцяшаць і лячыць, скіроўваць на шлях веры. Ксёндз ведаў адно: адпачываць не прыйдзецца. Пакуль ксёндз Казімір Свёнтак асвойваў будаўнічыя рамёствы за палярным кругам, пінскі касцёл разбураўся. Ды што там разбураўся? Святыні знікалі з аблічча зямлі за адну ноч. Самы вялікі ў Рэчы Паспалітай напрыканцы 18 стагоддзя пінскі езуіцкі касцёл быў узарваны, хоць гэта каштавала нямала высілкаў. Затое ў выніку плошча для парадаў і помнік правадыру сусветнага пралетарыяту. Напэўна, уладам здалося, што два касцёлы побач, хоць і помнікі даўніны, гэта зашмат, а можа, паспадзяваліся, што францішканскі разваліцца сам. Але ў касцёла з'явіўся пробашч, а ў вернікаў пастыр. У запусценні занядбанага касцёла новы ксёндз выпадкова знайшоў кнігу, зборнік дакументаў, якія раскрылі яму старажытную гісторыю касцёла. Старанны законнік Мікалай Качаноўскі па загадзе начальства Божию склаў у 1759 годзе генеральны рэестр усяго архіва. У рэестр увайшло 450 дакументаў, якія датычылі касцёла і кляштара. Фундушы, прывілеі і канфірмацыі, а таксама старыя дэкрэты. Фундуш на пергаменце з пячаткай, якая вісіць на шнуры ад самага першага фундатара пінскаму францішканскаму канвенту, яго міласцю Жыгімонтам, князем пінскім, старадубскім і тураўскім, яшчэ пры Васілю біскупу Віленскім, на касцёл, кляштар і цвінтар дадзены, які для першай інфармацыі і звесткі ад слова да слова у той рэестр уключаны. 1396, на 4-й дзень пасля свята Пяцідзесятніцы, яго міласць Жыгімонт, князь пінскі, старадубскі, тураўскі, будучы яго, гэта значыць княства, наследнікам і ўладальнікам, для распаўсюджвання каталіцкай веры пасля прымірэння апостальскага са згоды яго міласці ксяндза Васіля, першага біскупа Віленскага, ксяндзам францішканцам з мэтай правільнага ўладкавання парафіі пад тытулам благаслаўлёнай панны Марыі заснаваў касцёл і кляштар, і для іх жа падараваў фальварак Вышэвічы з усімі існуючымі прыладамі і з будучымі ахвяраваннямі на вечныя часы дадзеныя. Дабравольна адмовіўшыся ад якой бы то ні было маёмасці, на працягу 13 стагоддзя яны ператварылі хрысціянства ў штосьці такое, чым яно ніколі да таго часу не было, у народную рэлігію. Гэтак як іх настаўнік, святы Францішак, яны ішлі па дарогах Еўропы, прапаведвалі ў народзе беднасць і аскетызм, любоў да бліжняга і да кожнага Божага стварэння.
У 1396 годзе ад нараджэння Хрыстова прыйшлі яны на бераг соннай Піны і ахрысцілі Сігізмунда Кейстутавіча, распачаўшы гісторыю пінскага кляштара. Драўляныя пабудовы часта гарэлі. 9 кастрычніка 1648 года касцёл і кляштар згарэлі цалкам у вялікім, як называе яго хроніка, пажары гарадскога паўстання. У 1706 годзе шведы няшчадна спалілі горад. І толькі праз 6 гадоў, у 1712, тое, што ацалела ад сценаў 16 стагоддзя, было ўключана ў новую кладку, якая перайначыла выгляд касцёла, што ўзняў свае крыжы над спаленым і разрабаваным краем. Ад стану касцёльнай гаспадаркі, якая дасталася ў 1954 годзе новаму пробашчу, мог разгубіцца самы моцны чалавек. Але трэба было працаваць і шукаць памочнікаў. Быў час, ён мог выехаць у Польшчу. Не выехаў. А тут і савецкая ўлада падаспела. Намовілі не ехаць. У Пінску з 1938 года. У вайну страціў брата партызана, які замяняў яму бацьку. Працаваў сувязістам. Прафесія патрабавала вытрымкі, кемлівасці і адказнасці. Добрым сувязістам быў Юзеф Калиновский. Когда он вернулся, тут и был еще один ксенц осужден из Логищина, то наш отсидел 10 лет от звонка до звонка. А тот Логищинский 7 лет сидел. Был осужден на 25 лет. Но после смерти Сталина пересматривали все документы, за что ты сидишь. Не знаешь, за что сидишь. Он тоже интересные вещи рассказывал. Так тут и написано, что сидел за то и то, то и то. И ты подписал. А он говорит, а что бы вы на моем месте сделали, если я больше года сидел, днем на работу в лес, деревья болеть, а ночью 3-4 раза на допросы. И вот он рассказывал вот такой случай, что он одной ночи уже в камеру и ждет, его вызовут, и никто не вызывал. И он, бедняга, вздремнул, ему приснилось, кто со святых, Матерь Божия, что подпиши. На второй ночь он подходит, ты что подпишешь? Подпишу. О, давно бы так сделал, и сидел бы себе спокойно. Подписал, правда, и его больше не трогали. То он вернулся почти в одно время, этот Логищинский и ксенц Свентик. И они между собой, кто здесь останется, понимаешь, так? Тот Логищинский говорит, я поеду в Логищин. Ну хорошо. Этот остался здесь, ксенц Свентик. И по сегодняшний день он все время тут. Это я с ним познакомился еще, да, в Ружанах был. То это такое временное знакомство было. А уже постоянное, когда он пришел с тюрьмы, это в 53-м году, кажется. В 53-м году. И все время теперь мы с ними. Бескарыслівы і адданы чалавек, ён стаў апораю для свайго пробашча. Ксёндз Казімір давяраў яму цалкам. А гэта было галоўнае ў той час, бадай важнейшае за ўсё. І ксёндз Казімір не памыліўся, калі даверыўся Каліноўскаму ў 50-е гады. Дзеячы КДБ шукалі труну біскупа Лазінскага, якая была святынею для вернікаў. Баючыся здзекаў, ксёндз Казімір вырашыў схаваць астанкі. Разам з Каліноўскім яны перанеслі труну з падзямелля ў касцёл. Па ўсёй святыні шукалі месца і нарэшце схавалі ў алтары Маці Божай Ружанцовай. А праз некалькі гадоў, вырашыўшы, што ў касцёле і сапраўды будзе больш надзейна, зноў хаваючыся ад усіх, замуравалі труну ў загадзя падрыхтаваную нішу.
А эту нишу, где гроб стоит, это моя работа. Там сплошная стена, толщины 2 метра. Я там больше месяца долбал эту нишу. Выдолбал, похоронили его там, замазали все. Нету, нету и нету. И так отцепились. Ён запаліў гэтую свечку за год да свае смерці. Нястомны, сціплы працаўнік, добры чалавек. Вечнае спачыванне дай яму, Пане. Да, Калиновский все время был с нами. Ой, он был предан. Это я, да и он, да, это были два работники такие, что неисключимые. Таких теперь нема работников. Я когда поступила на работу, так я день и ночь працевала. Я и дрова добывала, я убирала, и около костела у меня чистота, и везде была чистота. У меня тротуар был зимою, снеги такие вот. А у меня тротуар чистенький, вот, как все равно помытый. Да бывало, все удивлялись, что тут, короче, ангелы работают. Яна выйшла замуж у 16, і было ў яе 7 дзяцей. Старэйшай дачцы 14, а найменшаму 1,5 года. Жылі людзі, у Бога верылі. За тое, што палякі, за тое, што верылі, разбурылі іх сям'ю, забралі мужа і, напэўна, дзесьці забілі. Па яе прыйшлі праз месяц, у чым стаяла, босую павялі яе з хаты, ад дзяцей. Не сказалі куды, а вялі ў ссылку. А яна ўсё не разумела, думала, вось-вось адпусцяць да дзяцей. А первый раз кардиналом, это я уже як встретила, еще як пошла на работу. Шустрый был такой, вообще был не такой, как теперь. А теперь еще нас, слава Богу. Теперь кардинал наш еще деньги могут, а еще, и он держится хорошо. А тогда что, тогда тоже, что ж, тогда ж молодой. Он собачки держал у себя, он советует их по войне, пойдя на проходку, где ходить по лесу с этими собачками. Так вот, я знаю его. А потом он уже, когда на работу пошла, тяжелая ему была жизнь. Ой, тяжелая жизнь. Всегда праздновали, всегда, знаете, як это тяжело. Я всегда переживала за его, всегда. Бывало и побегу, и он же сердцем крепко болел. Он совсем больный был. Бывало, сердце часто хватало. То я, бывало, часто бегу, чтобы скорее ему помочь этой валізку принести. Пані Юзефа не нашмат перажыла Каліновскага. Яна памерла летам 2000 года, адна з апошніх, хто ахоўваў і даглядаў касцёл у цяжкія гады. Гады былі сапраўды цяжкія, але трэба было аднаўляць касцёл. Помніку гісторыі культуры і архітэктуры была патрэбна праца спецыялістаў, і ксёндз Казімір разумеў гэта як ніхто іншы. Ён адказваў за захаванне святыні перад мінулымі і будучымі пакаленнямі, перад Богам і людзьмі, перад духоўным сваім настаўнікам, слугою Божым біскупам Зыгмунтам Лазінскім. Рэстаўрацыя алтароў пінскага касцёла была першаю і бадай адзінаю тады выкананую з дазволу ўладаў. Рэстаўрацыя дзеючай святыні здавалася ўступкаю вернікам пры ўсеагульным атэістычным пераследзе. Здаецца, зусім нядаўна было тое, а з цяжкасцю верыцца, што падумаць аб адраджэнні рэлігіі ў 1980 годзе нармальнаму савецкаму грамадзяніну нават у галаву не прыходзіла.
Навуковая рэстаўрацыя ў тыя часы і ў такім аб'ёме здаецца цяпер цудам. І хто мог тады здагадацца, што заклапочаны рамонтам касцёла ксёндз, будучы першы кардынал у гісторыі Беларусі. Поле дзейнасці пашырылася. Аказалася раптам, што пінскі катэдральны касцёл усяго толькі адзін з касцёлаў на Беларусі. І ўсім ім патрэбны не меншы клопат. І пачаў ён з галоўнага касцёла, мінскай катэдры, якая на доўгія гады была ператворана бальшавікамі ў дом фізкультуры. Знявечаную святыню, якая памятала біскупа Лазінскага, трэба было вярнуць вернікам у першапачатковым выглядзе. Новая задача, новыя умовы, новы маштаб, але тыя ж невычэрпная энергія і сіла духу. Косцюл zwycięża. Касцёл перамагае. Kościół odradza się. Касцёл адраджаецца. Kościół wzmacnia się. Касцёл узмацняецца. Jakże cieszę się, że dzisiaj Як жа я ўсцешаны, што сёння магу гэтае пасвячэнне удзяліць менавіта ў гэтай катэдры, з якой уже знята рыштаванне, і адкрылася яе ўнутраная прыгажосць. Z posadzką wspaniałą. Праўда, яшчэ шмат трэба зрабіць, але гэта знак, таксама відочны знак, што гэта наша вера перамагае. І гэта катэдра менавіта як сімвал, як асаблівы знак каталіцкай веры на Беларусі. І таму гэтыя намаганні, і таму гэтыя старанні, каб яе аднавіць такую, якой яна была. І такой яна ўжо становіцца, і такой яна будзе. Мінскі архікатэдральны касцёл Найсвяцейшай Панны Марыі быў урачыста рэкансекраваны 21 кастрычніка 1997 года. Семінарыя, заснаваная біскупам Лазінскім, насіла імя Тамаша Аквінскага і месцілася ў кляштарных пабудовах, старажытная частка якіх адносіцца да пачатку 18 стагоддзя. У гады савецкай улады памяшканне аказалася прыдатным для дома афіцэраў і штаба ваенна-марской вучэбнай часткі. Імперыя ў адначас распалася, маракі зніклі, быццам іх і не было зусім. Асталася брыдота запусцення, якую пакінулі пасля сябе часовыя гаспадары. Аднаўленне помніка гісторыі і архітэктуры стала справаю высокапрафесійных польскіх спецыялістаў, запрошаных кардыналаў. Te sklepienia, te łuki, te lampy, żeby zapewniały im jakiś wewnętrzny spokój, bo proszę zwrócić uwagę, że tu się będą uczyć młodzi ludzie, którzy potem wyjdą z naukami wiernych, do chrześcijan. I oni powinni mieć wewnętrzny w ogóle po pierwsze spokój, po drugie wewnętrzne przekonanie, a po trzecie ta architektura powinna ich nauczyć tego, żeby oni uświadamiali, tam gdzie się kiedyś znajdą w pracy, uświadamiali wiernych o tym, że starą architekturę, stare obiekty, które budowali nasi przodkowie, trzeba się po prostu troszczyć, ponieważ one świadczą o kulturze, o historii i o przynależności do tego narodu. Для кардынала аднаўленне семінарыі свайго юнацтва гэта не спроба двойчы ўвайсці ў адну і тую ж раку.
Як чуйны гадзіннікавы майстар настройвае ён хаду часу, аднаўляе сувязь пакаленняў, вяртае дух семінарыі біскупа Лазінскага. Zajrzymy, to czy można zobaczyć to z biblioteki Lunieńskiej. Вот так, что-то такого типа, только меньше. Вот видите, это есть филенка, и просто дать на нее такую кладочку. Ну ці кардынальская гэта справа. Філёнгі, дзверы, вішакі. Канца няма дробязям, калі завяршаецца будаўніцтва. Ды справа не ў дробязях. Можна зразумець чалавека, які вярнуўся ў дом свайго юнацтва пасля такой доўгай адсутнасці. Вот здесь столик стоял, и здесь я жил. Зато у меня вид какой хороший был. Здесь и там на Пину. Вот мое место здесь. Но мы постараемся, чтобы жизнь вот это, я уж буду стараться, чтобы было в стиле и в характере такой, как был в духе епископа Сигизмунда Лозинского. Много эстетики, много нетребований таких материальных, чтобы подготовить. Они же пойдут на работу куда? В колхозы. Пойдут в села, малые местечка и так дальше, где придется, как говорится, за стодолу идти. Надо убеждать, говорить, видите, здесь эти условия, чтобы вы могли учиться, чтобы вам ничто не мешало. Но подготовляете жизни, не будете жить вот в этих условиях, какие здесь. Чтобы не потерять такого реального, чтобы не перевернуло ему в голове, что так всю жизнь будет. Поэтому у меня даже первая мысль, что может не делать здесь комфорта и так дальше. Но все вокруг говорили, нет, кардинал, уже 21 век. Ну, пусть будет 21. Мы распачнем наши экзамены з молитвы, каб добрый Бог дапамог кожнаму своим святлом у ім'я Айца і Сына і Духа Святого. Аминь. Яны адчулі Божие пакліканне і адказалі на яго абавязкам служыць яму на працягу ўсяго жыцця. Ці змогуць, ці будуць годнымі тых, хто глядзіць на іх са старога фотаздымка. У сённяшнім жыцці, калі іншы раз міжволі падумаеш, а ці не наступіў ужо дзень страшнага суда, мы рухаемся ў невядомасць, поўную трагічных выклікаў чалавецтву. Яны, будучыя пастыры, павінны навучыцца абуджаць у людзях веру, супрацьстаяць той бяздушнасці, якая разбурае чалавечую сутнасць. Гэта быў знамянальны дзень у жыцці касцёла на Беларусі. Nostra
У гэты дзень прагучала прывітальнае слова святога айца Яна Паўла II. Fuerat enim illude seminarium servi Dei Sigismundi Lożiński. У гэты дзень гучалі віншаванні прадстаўнікоў свецкай улады. Гэта ўжо не проста святары. Гэта выкладчыкі адноўленай семінарыі. Гэта не проста студэнты. Гэта алюмны вышэйшай духоўнай семінарыі імя святога Тамаша Аквінскага. У гэты дзень гучалі віншаванні вышэйшых іерархаў касцёла. Бог дазволіў мне адкрыць 2 семінарыі у Гродні і Санкт-Петербургу. І я добра ведаю, якая гэта радасць для біскупа, якая гэта радасць для вернікаў і для ўсяго касцёла. У сённяшнім выпадку гэтая радасць яшчэ большая, бо гэта семінарія міждыяцэзіяльная, і гэта семінарія, якую ты закончыў, у якой ты быў падрыхтаваны і выхаваны так, што здолеў прайсці праз усе цяжкасці, заўсёды застаючыся верным свайму святарскаму пакліканню. І вы, маладыя алюмны, маеце як найлепшы прыклад вашага біскупа. У гэты дзень яны не маглі не пакланіцца заснавальніку і апекуну семінарыі, не ўкленчыць перад яго труною. Слуга Божий, біскупе Зигман Ложинський, наведуючи Тебе при гэтым гробе, где Ты спочиваешь, выказываем великую удячность за створение в 1925 году высшей духовной семинарии у Пинску. Сегодня докладываем Тебе, что после вымушенного 62-годового перепынку гэтая семинария обновляется як междиецезиальная высшая духовная семинария имя святого Томаша Аквинского у Пинску. Біскупе Зигман Ложинський, возьми эту обновленную твою семинарию у свое духовное кіраўніцтво и айцовскую опеку, каб яна стала кузницей шматликих и святых святаров.
Адгаманіла афіцыйная ўрачыстасць, госці разышліся. Пачыналася напоўненае малітваю і вучобаю жыццё сапраўдных гаспадароў гэтага дому. Rozszczęśliwionego, co? Nie tylko szczęśliwego. I płaczącego. Beczącego. Z radości, tak? Kaplicy. No chyba jak umieściłem na święcie Saganem po 62 latach znowu. I monogram także. Ale że pan Ale że pan Jezus już znowu na swoje miejsce wrócił. Po 62 latach. Jak tu nie płakać? No właśnie. Ja się nie wstydzę tych. Ja raczej chciałbym, żeby papież widział, jak kardynał płacze z tej radości. No właśnie. Вчера кто-то зашутил, не зашутил, как-то у меня за столом вчера еще пришли домой, и не зашутил, а так говорит, ну вот, говорит, в апреле месяце кончал семинария, а в сентябре начинает наново эту семинарию. Я говорю, ну, были маленькие каникулы, да, между апрелем и сентябрем. Апрель был 39-й, а сентябрь 91-й. Вчера это такое так смешно было, все рассмеялись. Но были каникулы, только не летние. Обмовился кардинал. За вокном вересень 2001 года. И не дзіўна, што абмовіўся. Мы ўсе яшчэ слаба ўсведамляем, што жывем ужо ў 3-м тысячагоддзі ад нараджэння Хрыстова. А калі маленькія канікулы расцягваюцца на 62 гады, то не цяжка памыліцца. Учыні мяне, Пане, каб не шукаў я суцяшэння, а суцяшаў іншых, каб не толькі прагнуў разумення, але каб разумеў іншых, каб не шукаў уласнай любові, а любіў іншых, бо той, хто дае, заўсёды атрымлівае. Хто не шукае свайго, той знаходзіць. Хто прабачае, таму будзе прабачана, бо паміраючы, нараджаемся для жыцця вечнага.
Як быццам праляцела, прашархацела мементо морі, пакінуўшы пранізлівае, невымоўнае пачуццё трывогі. Шторкі фотокамеры рассунуліся, прапусцілі святло і зноў стуліліся, кансервуючы ў непрагляднай цемры імгненне, вобраз беззваротна імклівага часу. Пакліканыя не таму, што святыя, але святыя таму, што пакліканыя. Гаворым мы пра іх словамі святога Аўгустына. Вобразы з мінулага, а думаецца пра сённяшняе, каб знайсці шлях у будучае. Гэтая стужка завяршае дакументальную трылогію, да якой аўтары адносяць фільмы «Маці міласэрная» і «Вяртанне», і ў якой паспрабавалі адлюстраваць асобныя старонкі адраджэння касцёла на Беларусі. Падзеі, якія сталі ўжо гісторыяй, непарыўна звязаны з выдатную асобаю першага беларускага кардынала Казіміра Свёнтка. Мы шчаслівыя, што на працягу шэрагу гадоў назіралі за дзейнасцю гэтага цудоўнага чалавека і так, як маглі, спрабавалі пра яе распавесці.